зноўку мы тут, вы там, а значыцца, ёсць падстава павітацца і заклікаць усіх далучацца да нашай каманды. Яшчэ не ўсё спасцігнута, не ўсё пачута і многае не ўбачана. Чым не нагода, каб распачаць новае падарожжа, гэтым разам досыць недалёкае. Сёння нас чакае фальклорная экспедыцыя за нумарам 473. Не марнуем часу, рушым разам наперад у мінулае. Што гэтым разам нашая вандроўка палягала ў межах сталіцы. Ансамбль «Шодрыца» запрасіў нас на вячоркі ў мінскі гарадскі палац культуры ў Лошыцы. Ён некалі адносіўся да камвольнага камбіната. Там і размесцімся, але пакуль звернем увагу на дзеянні, што мусяць адбыцца ў студыі гуказапісу. Там гатовыя распачаць працэс пераўвасаблення народнай песні кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Ангеліна Рафальская. Ангеліна, Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто глядзіць праграму «Наперад у мінулае», якая робіць усё, каб ваше жыццё было весялей ды цікавей. Калі прабуджаецца любоў да спеваў, у маленстве ці усталасці, з якой нагоды ды навошта, зараз будзем разбірацца разам з вамі. Традыцыйна ж не толькі ўсё паслухаем, але і ўбачым на свае вочы. Наперад, сябры. Здравствуй. Здравствуйте. А что ты можешь сказать о сегодняшней песне? Чем она тебя привлекает? Эта песня сама по себе очень энергичная и характерная, но все же хотелось бы сделать ее более задорной и современной. Эту песню очень можно классно обыграть, именно поэтому она мне понравилась. Ангеліна Рафальская, навучэнка вакальнай студыі «Сябрынка», удзельніца шматлікіх вакальных конкурсаў, новыя вяршыні, кубак дружбы, салют талентаў і іншых. Зараз грае ў пастаноўках «Дзень-дон, я ваша мама», «Тайна снежнай каралевы». Ой, девчатки мои, проходите, проходите. Ой, проходите, сядайте, девочки. Аня Паулина. Ой, девочки, проходите, и тут. Ой, вас, ой, уже добралось. Ой, так, присядь, давайте, сядайте на лавочки, на стульчики, что есть. Які новини? Новини-то які, дівчатки, що? Галя наша хату себе купила. Галя, что, Галя, хату купила, о! Мужика так і не знайшла.
знайшла. Ой, хата з'явилася, так одразу зараз і мужик з'явиться. Тільки гляди, Галюня, як аферист не попався. О, і то правда. Сизенький голубчик, да садился на дубчик. Сизенький голубчик, дали малойчик, сядете на дубочку. Сизенький голубчик, дали малойчик, сядете на дубочку. Сядеть на дубочку, да в очі яго ясни, в очі яго ясни, брови яго чорні, фейка яго беленька, в очі яго ясни, брови яго чорні, фейка яго беленька. Мы застаемся ў мінску. Давайте знаёміцца з міфічнай і гістарычнай спадчынай сталічнай лошыцкай сядзібы. Дагэтуль пра паходжанне яе назвы ідуць спрэчкі. Так распавядаюць легенду пра белага коня, лошадь, якая выратавала падчас бітвы Усяслава чарадзея. Быццам вывезла на князя да крыніцы, гаючая вада, якое вярнула яму сілы. Вось ад слова лошадь і пайшла назва рэчкі Лоша ці Лошыца. Іншае меркаванне, што месца, дзе князь здарожыўся і вырашыў адпачыць, назвалі князькім ложам. Пазней ложа, сугучная з лоша, пераўтварылася ў лошыцу. Упершыню сядзіба згадваецца пад 1557 годам. За час існавання ў лошыцы змянілася ад 12 да 14 уладальнікаў. Друцкія, любецкія, радзівілы, прушынскія і іншыя. Дарэчы, ліпы графа Антонія Прушынскага дагэтуль атачаюць алею, што вядзе да сядзібы. З гарадскога палаца культуры вяртаемся ў нашу студыю. Што тычыцца вячорак, то гэтыя супольна-працоўна-забаўляльныя пасядзелкі пачыналіся ў час завяршэння земляробчых работ. Дні рабіліся ўсё карацейшыя, а ночы даўжэйшыя. Таму жанчыны ды дзяўчаты збіраліся разам, бо ў кампаніі любы, нават самы нудотны занятак быў у радасць. Мы вернемся да Шчодрыцы акурат пасля таго, як зазірнем у студыю гуказапісу. Там шчыруюць над народнай песняй кампазітар Сергей Сухамлин и спявачка Ангелина Рафальская. Пойду до ворожки, пойду ворожить, те милые приедете, там будешь жить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, те милые приедете, там будешь жить.
Хорошо, ну что ж, это положительный опыт. Знаешь, что мне понравилось больше всего? Ты как актриса работаешь с этой песней. Я состою в театральной компании Musicland и являюсь начинающей актрисой. На данный момент я играю в таком спектакле, как «Динь-дон, я ваша мама», роль старшей козочки, такой милой, роднимой. А также я готовлюсь к премьере спектакля «Тайна Снежной королевы», где я сыграю роль ученицы Снежной королевы, а также роль Герды. Есть ли у тебя еще пожелания по этой песне? Хотелось бы ты что-нибудь еще добавить сюда? Да, давайте сделаем еще модуляцию, и можно кое-где еще прописать бэки, сделать это очень игрово и красиво. Хорошо, давай, все это возлагается на тебя. Музыки, ідіть-то ви волочилися. Ой, коли ласка, пробач, Павлінка дороженька. Есть у музыцы такий термин, такий... Форс-мажор, что ли, а? Так, форс-мажор, вот. Древо упало посеред дороги, і не без стягу, ну ніяк, ні з одної сторони, ні з другої. Ведаем мы ваши пирожкоды. Але ни одна з гэтых пирожкод не перешкоджає вам у карчме чарку в руце тримать. Так, девчата? І карчме план робіть. О! Без задиристой припевки нашей щедрицы не жить. И самим повеселиться, и людей повеселить. В гармонии, за ним гляди в очами вниз. Поглядишь ты на меня. И на меня. И на мяне. И на меня. Завлекаем мы тебя. Девочки. Наши хлопцы картозеи, порки синие надели, на коленях латы вьются, я ну танцы волокучу. Что вы, девушки, стоите, что вы все шапочете, что вы только не кажите, все вы замуж хотите. Девки, не Наша каманда сёння ў мінску раскрыем яшчэ колькі таямніцаў з багатай гісторыі сталічнай лошыцкай сядзібы. Так, паводле яшчэ аднай легенды, адзін з уладальнікаў Лошыцы, 37-гадовы Яўстафій Любанскі, закахаўся ў 20-гадовую Ядвігу Кіневіч. Паненка паставіла умову, што пабярэцца шлюбам толькі калі ягоная сядзіба станецца лепшай і найкрашай у мінскай губерні, а вакол дома будзе парк з экзатычнымі дрэвамі і кветкай надзвычайнай прыгажосці. Натхнёны Яўстафій Іванович дабудаваў дом, абсталяваў пакоі ў розных стылях, а цудоўную кветку магнолію кобус прывезлі наўпрост з Японіі. Кажуць, быццам расцвітала яна ў дзень народзінаў Ядвігі. Лепей, хлопцы, нам заграйте, и девчат не задирайте, мы покажем зараз класс. Девчатки мои собрались, а горжетки подтянули, все, стали пригоженькие. Зараз поглядим. Ну. Не смешите вы, девки, лепе нас.
яшчэ адзін невялічкі перапынак у нашым гасцяванні на вячорках у ансамбля «Шодрыца». Дарэчы, у розных рэгіёнах вячоркі маюць свае назвы. Да прыкладу, засідкі, пасядзелкі, попраткі, наначкі, вечарынкі, шароўкі. І абавязкова бліжэй да фіналу ў хаце з'яўляліся хлопцы. І пачыналася сапраўдная гулянка з песнямі, танцамі, байкамі, ды абавязкова заляцаннямі. Так што яшчэ вернемся ў мінскі гарадскі палац культуры, а пакуль ласкава запрашаю аддаць належнае тым, хто гаспадарыць зараз у студыі гуказапісу. А гэта, нагадаю, кампазітар Сергей Сухомлин і юная вакалістка Ангеліна Рафальская. Ох, выпад да мяне бубновый валет. Товарищ приехал, а милого нет. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Товарищ приехал, а милого нет. Ангелина, спасибо большое. Мы с тобой почти записали песню. Скажи, пожалуйста, а какой ты себя видишь, лет через 5-10? Все же я склоняюсь к тому, что стану актрисой. Эта атмосфера мне, наверное, все-таки ближе, нежели карьера певицы. Спасибо. Что ж, мы желаем тебе удачи на этом поприще. Звенят звончики близенько, сядай, девонька, низенько. А кто ж тебе косоньку рашеша, а кто ж тебе светонька платьеша. Ой, насыпается вишневый сад, сейчас тебе ганусенька на посад. Ой, насыпается вишневый сад, сейчас тебе ганусенька на посад. Ой, расшишуть косоньку девоньки, ой, потише серденько, миленький, матуля головоньку привяре, боже, стоять конники на дворе. Ой, насыпается вишневый сад, сейчас тебе ганусенька на посад. Ой, насыпается вишневый сад, сейчас тебе ганусенька на посад. Працягваем крок за крокам паглыбляцца ў таямнічае мінулае лошыцкай сядзібы ў Мінску. Пры Любанскіх тут віравала жыццё. Ладзіліся святы, паэтычныя вечарыны, выступалі тэатралы. Але нечакана шчаслівае сямейнае існаванне абарвалася. Ядвіга патанула. І пра смерць яе маецца багата легендаў. Хтосьці кажа, што мела маладая жонка мноства прыхільнікаў. І аднаго разу Яўстафій Іванович заспеў супругу ў абдымках графа Чапскага. Ядвіга не сцярпела ганьбы і скончыла жыццё самагубствам. Распавядалі таксама, быццам не вытрымала яна разлукі з каханкам, мінскім губернатарам Мусіным Пушкіным і ўтапілася ў Свіслачы. Па іншым меркаванні, з пані здарылася няшчасце. Лодка перакулілася, а плаваць яна не ўмела. На беразе рэчкі ў памяць аб жонцы Любанскі пасадзіў маньчжурскія абрыкосы. Кажуць, калі яны зацвітаюць, з'яўляецца прывід Ядвігі ў белым убранні і блукае па алеях парка. Паўліна, Міханор, добрыя же вячоркі у вас адрымаліся. І наспяваліся, і натанчыліся ад душы, і начаставаліся. Але ж зорка-то уже давно взышла. Пора нам до хаты збирацца. Дякуй табе, Паўліна, дякуй, Міканор. І вам, гостики дороженькие, дякуй, что завітали до нас на вячоркі сёння. Ходи сюда, на-ка, трымай свое убранство. Иди. Поважаныя мои дзяўчаткі, дзякуй вам, што прыйшлі да мяне ў госці. І на наступны год я запрашаю да мяне з Міканорам у нашу хату. Калі ласка, прыходзьце. Зорка вечарова месяца шукае, добра пагуляй, лепей не буває. На коня, на кожу какому, а додому до вёсны придется знову. На коня,
на кожну паркову, каб додому довез і привез нас знову. Мы с тобою записали песню, на мой взгляд, конечно, как актриса, да и как певица, ты выполнила свою задачу на все 100%. Какие у тебя остались впечатления? Просто прекрасные. Мне очень понравилось с вами работать. Спасибо вам большое. Это невероятный опыт для меня. И надеюсь, что в будущем мы с вами еще обязательно увидимся. И я тоже на это надеюсь. Спасибо за то, что была у нас в гостях. Вось, уласна кажучы, і ўсё. Незаўважна мінуў час у добрай кампаніі гасціннага ансамбля «Шодрыца». Ужо гатовая быць прадстаўленай на ваш суд новая версія народнай песні. Ацэньваем, як загучыць «Варошка» ў выкананні Ангеліны Рафальскай і сустракаемся праз тыдзень. Акурат на каляды праедземся па краіне, паслухаем, як у нас спяваюць калядкі. Да таго ж усе апантаныя маюць магчымасць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Пойду до Варошки, пойду ворожить. Те милые приедете, там будешь жить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Те милые приедете, там будешь жить. Те милые приедете, ох, выпал до мяне бубновый валет. Товарищ приехал, а милого нет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Товарищ приехал, а милого нет. А милого нет. А милого нет. Чому ж ти мільйонах вчора не прийшов? Я вийшов на ганах, там дощик пішов. Чому ж ти не прийшов? Я вийшов на ганах, дощик пішов. Дощик пішов. Дощик пішов. Обманеш мільйонок папашу свого. Я вчора гуляла, дощу не було. Обманеш мільйонок мамашу свою. Ти вчора проводив подружку мою. Проводив подружку. Пойду до Варошки, пойду ворожить. Пойду я другого собі ворожить. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Пойду я другого собі ворожить. Пойду другого ворожить собі. Пойду до Варошки, пойду ворожить. Те милые приедете, там будешь жить. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Те милые приедете, там будешь жить. Те милые приедете, те милые приедете, те милые приедете. Те милые приедете, те милые приедете, те милые приедете. Вечерки, Можно мне белым мелом кружочек? поехали. Покерую я.